вуліцы гарадскі вал. Гэта скрыжаванне, гэта кут будынка МУС і будынка КДБ. Менавіта тут на сёння быў у тэлеграм-каналах анансаваная акцыя пратэсту. Але як бачым, сілавікі, а менавіта супрацоўнікі ДАІ, супрацоўнікі АМАПу перагародзілі вуліцу з боку гарадскога валу, то бок падысці пеша тут немагчыма. Таксама, хіба вам не бачна, але каля будынку КДБ таксама нельга прайсці, там стаіць аўтазак, там таксама стаіць агароджа. Тым не менш, акцыя, хоць і не шматлікая, пачалася. Можам бачыць каля белкнігі на гэтай пляцоўкі. Тут сабралося каля 200 чалавек, людзі ўвесь час падыходзяць. Аўтамабілі, якія праязджаюць міма, падтрымліваюць гэтых пратэстоўцаў, сігналяць. Акцыя была анансавана о 6:00, ну і цяпер яна працягваецца. Давайте, можа, пройдземся каля гэтых людзей, якія тут знаходзяцца, каб зразумець маштаб гэтай акцыі. Магчыма, таксама паразмаўляем з кім-небудзь з удзельнікаў. Молоды чалавек, гэта прамы эфір Еўрарады, можна з вами пагутарыць? Бачым, вы са сцягам стаіце, то можна здагадацца, все ж таки вы не звычайны мінак, а все ж таки чалавек, які адмыслова сюды прыйшоў на акцыю пратэста. Так, я прыйшоў спецыяльна, тому што тое, што зараз адбываецца, мне вельмі не даспадобы. Ну, адбывацца магло ўсё, што заўгодна, але тое, як катуюць людзей зараз у Акрэсіна ці ў іншых турмах, ну, это немагчыма ў сучасным свеце, таму што немцы такое не дабіваліся, калі былі якія-небудзь катаванні, то это для того, каб выбіць нейкую інфармацыю, нейкія дадзеныя, яшчэ нешта. Зараз людзей просто ламаюць маральна і фізічна для того, каб, я не ведаю, для того, каб, магчыма, больш яны не ўходзілі, для того, каб запугаць усіх астатніх. Ну, але это абсалютна ненармальна. Акцыя была анансавана каля будынку Міністэрства ўнутраных спраў, але, як бачым, там знаходзіцца зараз шмат сілавікоў. І ці не баіцеся вы, што могуць быць затрыманні сёння, і вас тым ліку могуць? Могуць, але это не абавязкова сёння, затрымаць могуць кожны дзень, як ужо так адбывалася, кожны не абавязкова зараз, там некая актыўнасць пачынаецца. Это можа быць зранку, у абед, увечары, ты можаш ісці проста дадому, выйсці за хлебом, еще что-нибудь тебе затрымать. Ну, поэтому хопіць, уже надоело бояться, потрібно выказать свою какую-нибудь громадскую позицию, потому что так больше тягнуться не можем. Добре. Щиро дякую вам. Так, сапраўды там пачалася з боку будынку МУС нейкая актыўнасць. Зараз попрошу нашего оператора показать. Там уже поболело сілавікоў. І пакуль невядома, ці збіраюцца не пераходзіць дарогу да пратэстоўцаў. Ось частка сілавікоў, гэта, здаецца, звычайныя супрацоўнікі міліцыі, пайшлі да будынка КДБ. Жоўты будынак, нагадаю, гэта будынак КДБ. Шэры, гэта будынак Міністэрства ўнутраных спраў. Калі хтосьці не ведае гэтыя славутыя будынкі горада Мінска. Ну, пакуль чакаем. Сілавікі пакуль не прымаюць ніякіх захадаў. Аўтамабілі тым часам, якія праязджаюць міма, падтрымліваюць пратэстоўцаў. Нагадаю, што апошнія дні у Беларусі праходзілі забастоўкі і забастоўкі заводаў, амаль што усіх галоўных буйных заводаў Беларусі. І гэты перыяд, апошнія 2-3 дні, можна, нават больш 4 дні, можна ахарактарызаваць такім зацішам з боку сілавікоў. Не было нейкіх такіх масавых затрыманняў. Гэтыя забастоўкі, якія таксама збіралі шматлікіх удзельнікаў, праходзілі без перашкодаў з боку міліцыі, але ўжо ад сённяшняга дня на заводзе МТЗ і на іншых заводаў з'явіліся ад самай раніцы супрацоўнікі АМАПу. Сёння, як мінімум, афіцыйна пацверджана, што каля заводу МТЗ АМАП адштурхнуў пратэстоўцаў ад уваходу. Афіцыйная пазіцыя Міністэрства ўнутраных спраў у тым, што пратэстоўцы перашкаджалі супрацоўнікам гэтага, рабочым гэтага заводу патрапіць на працу, таму іх так адштурхнулі. І пры гэтым самых актыўных
2 удзельнікаў затрымалі. Пры гэтым, як пазней у прэс-рэлізе МУС ахарактарызавала аднаго з затрыманых маладых людзей, гэта быў беспрацоўны жыхар, здаецца, Ваўкавыску. Тым самым, як мне падаецца, МУС спрабаваў падкрэсліць той факт, што гэтыя пратэсты носяць такі маргінальны характар, і у іх удзельнічаюць не толькі бастуючыя рабочыя. Тым не менш, апошнія дні, здаецца, пачынаючы з суботы на плошчы Незалежнасці ў Мінску праходзілі масавыя акцыі, мірныя акцыі, якім не перашкаджалі супрацоўнікі міліцыі. Але вось, як мы бачым, ад сённяшняй раніцы супрацоўнікі АМАПу пачалі з'яўляцца на акцыях пратэсту, таму цалкам верагодна, што сённяшняя акцыя можа скончыцца затрыманнямі. Будзем за гэтым сачыць, за развіццём падзей. Пакуль што нічога такога не адбываецца. Вось мы бачым калону з аўтамабіляў, якія з дзяржаўнымі сцягамі. Натоўп крычыць «ганьба». Тым не менш, можна пабачыць аднаго мужчыну з гэтага аўтамабіля, які машыць, вітаюць пратэстоўцаў. Ну, адбываецца нешта незвычайнае. Ось людзі, якія сядзяць у гэтых машынах, з якіх відаць дзяржаўныя сцягі чырвона-зялёныя, сігналамі і проста жэстам Віктарі падтрымліваюць людзей, якія стаяць тут побач з намі, але неяк узаемнасці ад пратэстоўцаў яны не дачакаліся, бо было чуваць крыкі «ганьба». Нагадаю, што сёння, здаецца, о 7 гадзіне пачынаецца ў горадзе, пройдзе ажно 2 мерапрыемства у падтрымку кіраўніка краіны Александра Лукашэнкі. 2 дзяржаўных мерапрыемствы. І як можна здагадацца, як можна зразумець, хіба што гэтая калона рухалася у бок аднаго з такіх пікетаў. Вось мы бачым, пад'ехаў грузавік да будынку МУС, з якога пачалі даставаць агароджы. Відаць, цяпер будуць перакрываць значна большыя часткі, не ведаю, ходнікаў, хаця і так тут пешаходная частка вуліцы перакрыта. Ну, будем глядзець. Давайте, можа, падыдзем да каго-небудзь з удзельнікаў гэтай акцыі. Магчыма, хтосьці пагадзіцца з намі паразмаўляць. Добрый день. Гэта Еўрарадыё, мы ў прямым эфіры. Ці можна з вами паразмаўляць? Скажите, что вы тут робите, что тут отбывается? Но я пришел показать позицию пограничников. Как говорится, пограничников бывших не бывает. И высказать ту позицию, которую должны высказывать все пограничники. Мы давали присягу на защиту нашему народу. И здесь сейчас мы видим о том, что как раз-таки на наш народ есть посягательство со стороны силовых структур, которые не имеют просто карт-бланш на насилие, на избиение и убийство людей. И я считаю, что мы должны наших людей защищать. Неважно, ты служил или еще служишь. Это наша первая, скажем так, клятва, которую мы давали на присяге.
Ось апошні некалькі дзён, можна сказаць, было такое зацішша з боку сілавікоў, не было такіх нейкіх масавых затрыманняў, але вось сённяшняга дня ўжо і да МТЗ прыйшлі амапаўцы, адбыліся затрыманні. Вось зараз мы бачым таксама вельмі шмат супрацоўнікаў міліцыі, якія не дапусцілі людзей менавіта непасрэдна да будынка МОЗ. Як вы лічыце, ці будуць сёння затрыманні, ці баіцеся вы іх? Ну, я их точно не боюсь. Вопрос в другом. Будут ли задержания? Смотрите, они пытались сначала разыграть карту того, что как в 2010-м, как говорится, пришли, разогнали, задержали, больше никто не выйдет. Не прошло. Потом, благодаря нашим женщинам, которые вышли, они просто не рискнули их задерживать. И все. И с этого момента они затихли. Думали, что это все как-то уляжется, не получилось, видели марш свободы, сколько людей вышло на все манифестации, на эти митинги, да, и сейчас они, я уверен, с учетом того, что в последние дни очень активно ведутся переговоры Лукашенко с Путиным, они уже решили действовать силовым образом. Сейчас они оттесняют людей без применения силы, либо они ждут провокации от людей, либо они готовят какую-то свою запланированную провокацию для того, чтобы опять силовой вот этот вот момент включить, как в начале недели, и позвонить Владимиру Владимировичу, сказать: Вова, давай сюда, в рамках ОДКБ, помогай, у нас тут гражданская война и угроза нацбезопасности. Вот и все, и хотят сделать такой, скажем так, сценарий, как в Украине, но и у них есть на это, скажем так, шансы, потому что подстроить провокацию много ума не надо, и мы видели это много раз. Я лично видел это и 9 августа, и 10, как в безоружных людей стреляли, люди, которые ничего не делали, на моих глазах просто выходил ОМОНовец и стрелял в толпу с дробовика. И, собственно, что из этого получилось, мы видели. Момент они потеряли в начале недели, сейчас они будут пробовать второй раз зайти в эту, скажем так, в эту воду. Як я розумію з вашого оповіду, ви вже сьогодні не перший раз, коли виходите на акцію протесту. Ось як довго будете виходити на акцію, до якого моменту готові? Ну, пока, видимо, на Крестина не поеду, судя по всему, ну, других вариантов я не вижу. Ну, либо пока наш нелегитимный президент соберет свои вещи, сядет в свой самолет, мы ему всей нацией дарим его, пускай он может нести свою декларацию, мы его дарим, забирает все, что у него там есть, нам не жалко, и летит к Эрдогану, в Турцию, в его дворец, пускай там живут вместе долго и счастливо. Добре, апошнє питання. Ось, хіба у вас шмат засталося сослуживців, ці, які були, і ці, може, хтось ще працює у цих структурах, де працювали ви? Які настрої там? Ось, як ставиться до керівника країни? І до всієї цієї ситуації, яка відбувається зараз? Ну, из тех, с кем я служил, мало кто остался в органах пограничной службы служить, либо на таможне, буквально единицы. Ну, и честно скажу, я на данный момент вообще не знаю того, кто бы поддерживал эту власть, неважно, служил и не служил. У меня сослуживец 5 лет в ОМОНе отслужил, он ни одним, скажем так, ни одной фиброй души не поддерживает эту власть и ушел просто за несколько месяцев до окончания контракта, просто не выдержал того беспредела, который происходит у них там. На самом деле у них там тот же беспредел. Они просто в этот раз накачивали ОМОН и всех силовиков, натравливали на людей, потому что даже сейчас мы, если пытаемся где-то какие-то разговоры с ОМОНовцами вести, они стоят и в лицо упорно говорят: вы тут проплаченные, вы тут все какие-то не такие, и вы вообще ничего не понимаете, вы разваливаете страну. Добре, щиро дякую вам, поспіху. Спасибо вам. Ось ми почули міркування. Почули міркування былога солдата пагранічної служби. Калі мы адыходзілі, то ён пажартаваў, што хіба нагаварыў на год 5. Што ж, пакуль што акцыя працягваецца, народу стала яшчэ крышачку, але больш. Ну, пакуль што сілавікі не прымаюць ніякіх захадаў супраць гэтых людзей. Адзінае, што пакуль што можа зашкодзіць
пратэстоўцам гэта толькі дождж, але гэта пакуль што ніяк не сказваецца на колькасці прысутных. Людзі застаюцца тут. Все падрыхтаваліся з зонцікамі і з дажджавікамі. Я свой пакінуў, на жаль, у рэдакцыі, таму буду мокнуць. Давайте пройдемся яшчэ далей. Паспрабуем пагутарыць яшчэ з кім-небудзь. Зараз знойдзем. Можна бачыць, што дождж насамрэч не засмучвае людзей. То есть акцыя пратэсту працягваецца. Зараз можа. Добрый дзень. Гэта прамы эфір Еўрарады. Ці можна з вами пагутарыць? Ну, скажите, что вы тут робите, что отбываете? Что тут отбывается? Люди пришли поддержать наших людей, осужденных незаконно, без суда и следствия толком. Просто закрыли людей. Вот. Не согласны, вышли постоять, воззвать к совести. Все мінулыя акцыі пратэсту апошнія дні праходзілі на плошчы Незалежнасці. Ось зараз тэлеграм-каналы анансавалі акцыю каля будынку МУЗ, але як бачым, што сілавікі перакрылі там все шляхі непасрэдна да будынку. Як вы думаеце, гэта зашкодзіла неяк масавасці акцыі ці не? Я думаю, не. Все равно люди придут, найдут, как пройти, увидят людей, дойдут в любом случае. Тут не сильно это все влияет. Хоть весь квартал перекрой, но соберутся на Независимости, на самой площади. Но здесь не в этом смысл больше. Смысл в том, чтобы собраться и показать свою гражданскую позицию. Шчыра дзякую вам, поспехаў. Так. Людзей становіцца яшчэ больш. Літаральна вось за некалькі секунд, хвіліну, якую мы размаўлялі з маладым чалавекам, можете уже параўнаць. Уже людзі яшчэ падыходзяць. На жаль, пляцоўка, якая знаходзіцца насупраць будынку МОЗ, не такая вялікая, як плошча Незалежнасці, таму паглядзім, што будуць рабіць пратэстоўцы, калі тут сапраўды стане вельмі мала месца. Мы чуем, як аўтамабілі, якія праязджаюць па праспекту Незалежнасці, падтрымліваюць пратэстоўцаў. Зараз мы паспрабуем паглядзець, наколькі далёка ідзе гэта стаяць людзі. Ну, в прынцыпе, мне здавалася, што гэта будзе да самага кута, то бок да рэстарана Васількі, але не, ось, в прынцыпе, натоўп сканчаецца каля аптэкі. Нагадаю, што на гэту пляцоўку сабрацца каля будынку МОЗ і КДБ сёння анансавалі тэлеграм-каналы розныя, якія фактычна каардынуюць дзейнасць, у апошнія дні каардынуюць дзейнасць пратэстоўцаў. Ну, ці гэта было разумна ці не, гэта ўжо вырашаць вам, бо, як мы бачым, і гэта было, відаць, вельмі прадказальна, што непасрэдна сам будынак МУЗ
будзе агароджаны. Ну так яно і сталася. Вось сілавікі знаходзяцца, перакрылі пешаходныя падыходы да галоўнага ўправлення свайго ведомства. Ну і таму сабрацца там няма магчымасці. Тым не менш, людзі сабраліся насупраць на пешаходнай пляцоўцы. Прыходзіцца стаяць вельмі шчыльна. Не ведаю, магчыма, тут некалькі сотняў чалавек, але дакладна не больш за 1000 пакуль. Сама акцыя пачалася о 6:00. Працягваецца ўжо больш за паўгадзіны. Ну, будем сачыць за развіццём падзей. Давайте, можа, паспрабуем пагутарыць яшчэ з кім-небудзь з удзельнікаў гэтага мерапрыемства. Зараз абярэм ахвяру для нашай размовы. Дарэчы, нагадваю, што калі вы не падпісаны на Еўрарадыё на нашым YouTube-канале, то самы час гэта зрабіць, каб не прапускаць все новыя відэа, все наши новыя стрымы. Ну і таксама абавязкова падпісвайцеся на наш тэлеграм-канал. Там гэта самая аператыўная крыніца навінаў Еўрарадыё. Там навіны з'яўляюцца хутчэй за ўсё. Добрый день. Мы в прямом эфире Еврорадио. Можно с вами погутарить? Запросто, только нам непривычно по-белорусски отвечать, извините. Если Вы можете по-российску. Як вам зручнее. Ну, я буду по-белоруску, коли вы разумеете меня. Розповідайте, ну, наколькі я можу зрозуміти, ви все ж таки незвичайні іменаки, ви все ж таки удільники акції якась зараз відбувається. Да, конечно, мы вышли поддержать протестующих. И главный наш протест – это против фашизма 21 века. Потому что то, что творилось, это уму непостижимо. Я считаю, что вся система, не только ОМОН, но и вся система МВД дискредитировала себя так, что каждый честный человек в этой системе должен подать в отставку и положить в погоны, сложить себя полномочия. А ти пробачення, які виказав міністр внутрішніх справ Караєв, ось вас не задоволили? То, що він сказав, що просто, ну, трошки пошкодили некоторих випадкових людей. Ну, если трошки изнасилование, увечья и убийства, если это трошки, Да, нема комментариев человека нет. же реально вот вышел человек с поднятыми руками, его в упор расстреляли. И это видно. И после этого, конечно, приносить какие-то извинения просто не к месту. Очень больно. Очень Да, больно. Невозможно просто жить вот эти дни, просто невозможно. Очень страшно. И страшно за нас, за всех. Почему? Потому что мы молчим. Здесь людей очень мало на самом деле. Вышло только в воскресенье, народ вышел. Невозможно, я не представляю, как можно жить, вот просто ходить по улицам. Очень страшно, что мы молчим. Я розумію, це ваша хіба не перша акція протесту ось. Ну, вчера мы были, да, вчера мы были на акции возле... Скажіть, ось як довго готові протестувати? Ось до якої кропки, до якого розвиття подій? Ну, я лично долго, наверное, мы долго, но от нас, собственно, мало зависит. Мы не работаем на заводах, на фабриках, мы не работаем, мы не чиновники. То есть от нас, самое страшное, что от нас мало что зависит. Зависит от людей, которые принимают решения, которые могут что-то сделать, могут выразить свой протест более эффективно, что ли. Вообще, знаете, я хочу вот сказать, что в принципе, для того, чтобы разрушить систему Лукашенко,
достаточно начать поступать по совести. И ведь многие уже начали. Многие сорвали с себя погоны, вышли из этой ущербной системы. Ну вот вопрос в том, что победит, совесть или хлеб насущный. Это вопрос, который, мне кажется, уже тысячелетиями возникает среди людей. Неизвестно. Будем надеяться, что все-таки совесть. Вы казалі пра гэты жорсткія затрыманні і тыя развіццё падзей, гэта што людзі аказаліся ў лякарнях са шматлікімі. Сярод вашых родзічаў ці знаёмых ёсць такія людзі, якія трапілі за краты і трапілі ў лякарні пасля гэтага ўсяго? Среди наших нет. У нас один сын, он тоже ходит на акции, но он, слава богу, пока еще не попал и надеюсь, что не попадет. Вовремя убегает. Молодые, хорошо У бегают. знакомых есть. 16-летний мальчик, который вышел вместе с классом на протесты. Вот он лежит сейчас в больнице. Ну, как бы. Это то, что вот конкретно знаем близко. Задерживали независимых наблюдателей. Тоже знакомые знакомых. Добре. Щиро дякую вам. Поспіху. Ось ми. Дощ не перашкаджае пратэсту. Наадварот, людзей толькі стала больш. Ось мы чулі. Ну, лозунг «Жыве Беларусь». Ну, зараз ми бачимо, що до центру з'явилася гукоузмацняльна техніка. Тут уже можна побачити, ну так скажем, представників традиційної опозиції. Ну, активістів Максима Вінярського. Ну, ми чули лозунг «Випускай», який по своїй популярності може позмагатися з другим лозунгом «Сиходь», бо, нагадаю, за кратами протягивает заставаться великая колькость політзневолених ці де просто затриманих людей. Так, есть подозрение, что зараз, дзякуючи гэтай гукоузмацняльнай тэхнікі, тут пачнецца
нейкі імправізаваны мітинг, хтосьці пачне выступаць і нешта прамаўляць, но пачакаем, хутчэй за ўсё, так і будзе. Ну что ж, народу стало более, я думаю, что тут не меньше за 1000 человек докладно. Ось я бачу тут дзяўчыну з нейкім цікавым сцягам. Добрый день, это прямой эфир Еврорады. А можете распавесці, что это у вас за стяг такі? Это я перевернула наш белорусский флаг, который сейчас признан нашим. И эта красная как бы полоса означает кровавое море, в которое сейчас окунулась наша страна. А руки — это руки тех, кого пытают или пытали, и тех людей, кого мы до сих пор не нашли. Вот, и пора бы уже закончить и всех отпустить, и пора вообще покончить со старым режимом, по-моему. Щиро дякую, тут починається вже нейкий мітинг, хутчэй за все. Друзья, добрый вечер! В Минске продолжаются по всей Беларуси забастовки рабочих. Давайте поддержим их! Забастовка! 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 При мікрофоні, для тих, хто не ведає, промовляє зараз громадський активіст Максим Вінярський. Они думают, что если они согнали к проходной завода ОМОН, то тем самым они чего-то добились. Наоборот, они только демонстрируют свою слабость. Еще никогда забастовку не смогли победить дубинками и наручниками. Мы знаем, что продолжается забастовка, которую объявили сотрудники государственных СМИ. Сегодня мы хотели к Министерству информации напомнить им о том, что цензура в Республике Беларусь не допускается. Свободу слова для всех и каждого! Свободу слова для всех и каждого! Свободу слова для всех и каждого! Ну и по случаю того, что у нас свобода слова, давайте короткий митинг в формате свободного микрофона. Кто хочет, подходите, высказывайтесь. Мы требуем привлечь к ответственности всех сотрудников. Мы требуем привлечь к ответственности виновных
которые причиняли насилие над обычными гражданскими людьми, которые требовали честных выборов. Спасибо. Кто-нибудь еще хочет высказаться? Я хочу сказать, что я очень горжусь большинством белорусов, которые перестали бояться, сумели сплотиться и выступить против диктатурного режима, против насилия над людьми. Я горжусь теми милиционерами, военными, деятелями культуры, чиновниками, которые перешли на сторону народа. Молодцы, белорусы, я не устану гордиться этим белорусским народом. И я хочу сказать, что я полностью поддерживаю требования участников мирных акций, что выборы президента, которые состоялись 9 августа, считать недействительными, что нужно провести свободные и честные выборы. И я в этом случае бы проголосовала за Валерия Цепкала, потому что я его считаю умным руководителем, лидером, который может вывести страну из того положения, в которое она сейчас попала. И, конечно, немедленного освобождения политзаключенных. И надо сказать, что я лично на протяжении всего правления Лукашенко голосовала за него только в самом начале. После этого я всегда выступала против Лукашенко. И последние выборы 2015 года я тоже выступала против Лукашенко и также призывала и на работе на своем голосовать против него. Потому что я уже давно предвидела, что он ведет страну только в тупик, превратит ее в какую-то аграрную страну. Так что белорусы молодцы, наконец сплотились. Я еще раз повторю, что я не устану гордиться этими белорусами. Спасибо. Товарищи, здравствуйте. У меня очень много знакомых среди работников правоохранительных органов. Эти люди мои друзья и товарищи, отслужившие армию, мои близкие друзья. И они для меня лично всегда являлись гарантом Конституции, гарантом правоохранения нашего. За этих людей хотелось спрятаться, к этим людям хотелось обращаться, когда тебе трудно и тяжело. Эти люди, вот именно эти люди, очистили нашу страну действительно в 90-е годы от бандитов, уголовников, насильников и преступников. Так скажите, когда же произошел тот переломный момент, когда бандиты, насильники, маньяки и преступники, к сожалению, стали иметь место быть в органах? Это очень досадно. Друзья, я прошу вас, следите, пожалуйста, за обстановкой. Как только вы увидите первые агрессивные действия со стороны сотрудников, расходитесь, товарищи. Мы должны поддерживать и митингующих, и бастующих, но не дожидаться крови от этих ребят. Да, стоит отметить, что нас иногда критикуют, когда звучит лозунг «Милиция с народом». Но нужно понимать, что имеется в виду та милиция, которая действительно охраняет порядок. Те сотрудники, которые сейчас кладут на стол свое удостоверение и пишут заявление, что они не хотят служить в политической полиции, они хотят просто охранять закон. И для таких людей у нас всегда найдутся слова «милиция с народом». А для товарищей у нас всегда найдется закон, по которому они ответят за все, что они делали. И в стенах Огрестина, и в стенах Жозина, и в стенах Сизиадина Володарского. Не забудем, не простим! Не забудем, не простим! Не забудем, не простим! Тонкую сердцу тревожным почую, зарадим Украину жаль. Помню острую браму святую, и вояков на грозных конях. В белой пене проносятся кони, рвутся, пнутся и тяжко хрупят. Стародавней литовской погони, не разбить, не помить, не стремать. У безмерную даль мы летимся, а за вами пред вами годы. И за ким погоню спяшите, если шляхи ваши идут и туди. Но яны Беларусь понеслися,
за твоими детьми уздогон, что забили тебе, а драклища продали и отдали в полон. Бейте в сердце их, бейте мечами, не давайте чужинцами быть. Хай почуют всех в сердце ночами, об родимой сторонце болит. Мать родная, мать краина, не устишится в это боль. Ты пробачь, ты прими своего сына, за тебе ему умерти дозволь. Погремять, стародавней литовской погони, не разбить, не спинить, не стрибать. Живя Беларусь! Живя Беларусь! Живя Беларусь! Подошла до микрофона Марина Адамович, жонка політика і політв'язня Миколая Статкевича. Нагадаю, что мы видим прямую трансляцию на пляцовці на акції протесту каля будинку Міністерства внутрішніх справ. Я жонка Миколая Статкевича, Марина Адамович. Сегодня нам стало ведомо, что Миколай и Сергей Тихановский был этапованный понеділка на уторок у Жодина. Это свідчить тільки об тим, що влада боїться той колосальної підтримки, яку отримали політв'язні за опошні кілька днів. Я вельми прошу вас, як би не було тяжко, не спиняти. Ми не можемо зараз втратити свою країну. Ми маємо її заховати за собою. Зараз на Володарку заселяється велика кількість нових політзневолених. Людей, яких обвинувачують по 293 артикулу. Это значит, за организацию массовых беспорядков. Без нашей поддержки им будет тяжко. Я верю, что мы не дамо оживить эти мерзотные, злочинные планы. Будем разом. Живет Беларусь! Живет! Свободу политзневоленным! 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 Друзья, уже, я так понимаю, время к 7 часам. Насколько я понимаю, было предложение двигаться на площадь Независимости. Но я предлагаю пройтись. Здесь недалеко. На площадь Независимости? Ну ось, ми почули пропанову від громадського активіста Максима Вінярського пересунутися від пляцовки насупроть будинку МОЗ до площі Незалежності. Шлях разом з протестовцями. Поглядим, ці перекрито, поки що не ведаем, ці перекриті підходи до площі Незалежності. Коли ні, то і ми туди трапимо, то можна буде зрозуміти і побачити, наскільки масштабна сьогоднішня акція. Ну, зараз вже можу, з того, що я бачу, присутнічає тут не менше за 2000 чоловік, а може навіть і більше, я не веду, 2,5-3 тисячі. Добре, покуль ми йдемо, може зможемо порозмовляти з ким-небудь. Добрий день, ми в прямому ефірі Євроради, чи можна з вами порозмовляти? Да, не хваліться. Ось розповідь, будь ласка,
Ці не було сьогодні страшно ось виходити на акцію, бо апошні дні було таке затишше від силовиків, не було затримання. Ось сьогодні зранку вже на МТЗ відбулися затримання. І каля всіх заводів були так само супрацовники АМАПу. Ну, еще не было ни одного митинга, на который было бы не страшно идти, потому что всегда ожидаешь каких-то провокаций, что может что-то произойти. И после митинга в том числе не выходишь где-то в одиночестве на улицу и стараешься держаться где-то в толпе. Да, страшно. А які ви мети переслідуєте, ось виходячи на ці акції протесту? Ось чому ви тут? Показать, что все-таки нас много, что мы против насилия, против того, что сейчас происходит, против того, что нашу страну просто сливают в унитаз России. Як довго збираєтеся ходити на акції? Ось є яка кропка скончання? Ось чим перемога для вас особисто? Пока есть силы, будем ходить. Наверное, хотелось бы все-таки, чтобы это закончилось нашей победой, свободой нашей. Що менавіта для вас є перемогою? Ось. Мы хотим жить в свободном, демократическом государстве, европейском государстве, но мы не хотим быть частью Европы, мы хотим быть самостоятельным государством. Добре, щиро дякую вам, поспіху. Ось почали ми міркування. Чоловік. Ось бачимо, що каля гостиниці Мінськ так само є люди з парасонами, со стягами біло-червоно-білими. Так. Може хутенько, поки зелене світло горить, поспробуємо перейти дорогу. Амаль не порушаючи правила дорожнього руху. Ну що ж, ми можемо побачити, що мої підліки з натовпу не справдилися. Тут, ну, чоловік, 4000 чоловік мінімум. Зараз натовп на зеленому кольорі світлофора перейде дорогу і з'єднається з іншою часткою колони. Нагадаю, що це прямий ефір Євроради, який ми спочатку вели від будинку МУС, де проходила акція протесту, а тепер ми разом з колоною рухаємося у бок площади Незалежності. Ну, вже амаль підійшли до її.
Мы працягваем ісці да плошчы Незалежнасці разам з натоўпам ад будынка МОЗ, дзе сёння праходзіла чарговая акцыя пратэсту, і зараз яна будзе працягвацца ўжо непасрэдна на пляцоўцы перад домам урада. Так. Мы згубіліся з нашым аператарам. Як ужо не раз гэта было, знайшліся і можам працягваць крочыць далей. Не забудем, не простим, не забудем, не простим. Так, ідзе дождж, вельмі мокра, слізка, але ідзем, не спыняемся. Так, працягваем ісці, можа. Ну что ж, сёння раніца, як і хіба амаль ва ўсе дні, якія трываюць пратэсты. Асабіста у меня былі вельмі пессімістычныя настроі, адчуванне таго, што пратэст згасае, але тым не менш, невзіраючы на сёння ранішнія затрыманні пасля вось такого зацішша сілавікоў, якія не разганялі пратэстовыя акцыі, і нягледзячы на ось гэта дрэннае надвор'е, якое зараз ёсць, ну, сёння прыйшлі сюды некалькі тысяч чалавек. Ну, гэта ўжо па маіх падліках больш за 5000. Можа нават 6-7. Пакуль што людзі ідуць такімі разбітымі групоўкамі. Цяжка дакладна зразумець колькасць, але вось калі мы падыдзем да пляцоўцы перад помнікам Леніну, это ўжо стане неяк хіба больш зразумела. Ну, падыход да дому ураду, як все мінулыя дні, перакрыты такой агароджай. Таму, як і ўсе папярэднія дні, пратэстоўцам прыходзіцца збірацца вось непасрэдна ўжо перад помнікам Леніну. Вось на самім помніку, на пастаменце да помніка можна пабачыць вось розныя сляды ад скотча. Все папярэднія дні гэты пастамент аблеплівалі рознымі плакатамі. Вось зараз атрымалася частку гэтых плакатаў толькі пакласці, бо зараз мокра і, вядома, прыклеіць нейкія плакаты не атрымаецца. Ну, прынамсі, будзе вельмі цяжка.
збереться народ. Я веду тут доброе место, откуда можна подзняць натоўп. Калі, вядома, наш аператор пагодзіцца туды залезці. Я ось, напрыклад, вчора без праблем у меня атрымалася залезть туды, але зараз макравата, можа будзе гэта зрабіць цяжэй. Ну, калі не, то зараз у прамым эфіры пабачыце, як падае наш аператор. Не, гэтага не адбылося. Ну, можа быць, калі будзе злазіць, то гэта зможаце пабачыць. Я на всякі выпадак застануся знізу. Так, але ў гэтым ёсць мінус, бо я не залез наверх, я не ведаю, не магу бачыць всю колькасць людзей, і таму неяк ацаніць яе маштаб гэтага натоўпу беларусаў, які сёння прыйшлі на плошчу Незалежнасці. Але вось на падыходзе, ну, як мне падалося, гэта больш за 5000 чалавек, 1007, 6-7 прыкладна. То бок, вядома, гэта не тая колькасць людзей, якая тут была ў нядзелю. Нагадаю, што ў нядзелю, ну, гэта была самая маштабная акцыя хіба за ўсе часы незалежнай Беларусі. То бок, на вуліцу выйшлі каля 200 000 чалавек. Ну, могу запытаць у нашего оператора, ці шмат людзей ты ўбачыў? Ну, паказвае кіўком, што шмат. Ну, вам хіба будзе бачна лепш за мяне, таму можаце самі зрабіць нейкія прыблізныя падлікі. Ну, нагадаю, што я налічыў чалавек 6-7 тысяч. А вы ў каментарах пішыце, колькі налічылі вы, ці колькі па вашым адчушэнням тут знаходзіцца людзей. Мне, на жаль, гэтага не бачна. Зараз зробім невялічкую паузу у моей прамове. У нас просто всегда есть редакция, кто может нам подвести хрону. Коли мы протягиваем скрипт, коли мы не протягиваем скрипт, мы просто скользкаем. По-моему, потребен Паша.
Нагадаю, що це прямий ефір Єврорада. Ми знаходимося разом з вами на площі Незалежності. Шарговий вечір, шаргова акція протесту. Нагадаємо, що всі попередні дні акції протесту скончувалися словами «кожний день». Ну і поки що протестовці тримаються свого слова, приходячи на акції протесту щодня. Смотри, у нас крона сідає. Це ми скончаємо. Давай. Вельми приємно. Що ж, акція протесту протягується у класичному його вигляді, як уже були гэта ўсе апошнія дні. Люди скандують свободу, люди скандують «Живе Білорусь», «Сыходзь», ну, ды іншыя лозунги. Перед помнікам Леніна утворився такий імпровізований мітинг, де виступає, як я можу зрозуміти, кожен охотний. В принципі, формат такий самий, як це було і апошні дні. Можна почути, як автомобілі, які проїжджають по площі Незалежності, підтримують протестовців, моцно сигналять. Ну, може, зараз спробуємо порозмовляти з ким-небудь. Добрий день. Ми в прямому ефірі Євроради. Ось у нас там камера, ось там. Ось можна з вами порозмовляти? Можна, трошки на русском языке, скоріше. Як вам буде зручніше? Скажіть, будь ласка, це ваша перша акція протесту, чи ні? Ну, нет. В принципе, цветочные демонстрации у нас уже были. Вот, так что Александру Григорьевичу я хочу сказать, что я его одно время даже и уважала за то, что он спорт поднимает, но потом я поняла, что это все не то. Хотя спортсменов люблю, они петицию подписали сейчас. Я за спорт, и молодцы спортсмены, ребята, я за вас. Но выборы я не прощу. Вы сами сказали, что вы ранее
ну, паважалі Александра Лукашенко. А ось коли адбыўся гэты пераломны момант, вось калі змянілася ваше стаўленне да гэтага чалавека? Но это произошло просто вот так вот постепенно, потому что этот человек, он просто, ну, предал всех. То, что сейчас творилось на выборах, и все, вот это простить нельзя, поэтому все, никогда в жизни. И хоккей тут не поможет. Я за футбол. За який клуб болеете? У меня сын футболист Динамо Минск, вот, поэтому Динамо Минск, Батэ и вообще футбол и спортсмены супер, и вы молодцы, и Надежда Остапчук и все остальные, вы умнички, поэтому спасибо всем вам, что вы выступили, поэтому все, пора уходить. Добре, щиро дякую вам, поспіхів. Акція протесту протягується. Так, може поспробуємо подойти ближей до помника Ленина. Так. Так, тобі повітряна допомога спуститися? Давай потримаю камеру хоча б. Отрималося. Ніхто з нашої команди не потерпів. Покуль що. Ось бачимо тут некая волонтери пропонують присутним трошки підхаршуватися. Нагадаю, що ввогуле особливість сьогоднішньої виборчої кампанії і акція протесту після гэтых виборів у неверагоднай кансалідацыі солідарнасці беларусаў, у неверагодным развіцці волонтерскага руху. Ледь на кожнай акцыі протэста можна побачыць бутылкі з вадой, якія простыя людзі прыносяць. Нам не плацілі яшчэ адзін лозунг апошніх дзён, звязаны, які з'явіўся пасля заявы міністра ўнутраных спраў Караева, які заявіў аб тым, што на акцыях плацяць грошы. Здаецца, цэннік ён агучыў такі, што дзяўчынам плацяць 50 еўра, хлопцам 30. Ну і вось, як вынік, людзі выходзяць на акцыі, часам плакатамі, часам просто лозунгамі кажуць аб тым, што ім насамрэч ніхто не плаціў. Може паспрабуем падысці бліжэй да сцэны, пабачыць, што там все ж таки адбываецца. Уходи! Уходи! Это не тебе! Если мы сегодня дадим слабину, завтра будет цензура. Они не допустят такого еще раз. У нас нет пути назад. Любое инакомыслие будет уничтожаться сразу же. Любые видеоблогеры будут сажаться сразу же. Нас не допустят на эту площадь еще раз. У нас нет пути назад. До конца! Ой. Ось на пляцоўцы каля помніку Леніна адбываецца такі
імправізаваны адкрыты мікрафон, тут ёсць гукаўзмацняльная тэхніка, і таму грамадскія актывісты, якія прынеслі, даюць магчымасць выступіць кожнаму ахвочаму. У нас сегодня есть и еще одна новость, она, к сожалению, не очень хорошая. Сколько вы, наверное, знаете, от ранений умер еще один человек, в которого стреляли. За наше, в принципе, мирное желание жить в свободной собственной стране уже минимум 3 человека заплатили жизнью. И я прошу почтить минутой молчания человека, которого с нами больше нет. И у нас действительно больше нет возможности отступать. Ось, не гледзячы на вільгаць, на мокры пастамент, на помніку Леніна, пратэстоўцы все роўна спрабуюць прыклеіць розныя транспаранты. Вось, прынамсі, вось зараз яны клеяць транспарант, на якім напісана «На кресце над дубінкамі насиловали людзей». Ну что, друзья, есть кто-то, кто желает высказаться? Подходите, свободный микрофон. Белорусы 9, 10 и 11 числа против ваших друзей, ваших жен, ваших детей воевали ОМОН, спецназ МВД, СОБР, и они все проиграли. Белорусы показали, что их не запугать. Сейчас они подло торгуются заложниками, держат наших друзей в Крестина и в Жодино. Покажем власти, что мы этого не боимся, и мы будем выходить до конца, каждый день. Подходите, пожалуйста, ближе, чтобы лучше было слышно. Подходите ближе. Нагадаю, што мы знаходзімся на плошчы Незалежнасці, дзе праходзіць чарговая акцыя пратэсту. Я медсестра. У меня хватает смелости сказать, как можно проглотить то, что убивает наших детей. Ведь в правительстве работают женщины, у них что, нет сердца? Никакой правовой оценки не дано. У них что, нет детей? Они что, черствые? Они что, с камнем внутри? Я этого не понимаю. Ни одна женщина из действующего ныне правительства не высказалась официально по этому поводу. А на провластных митингах какая-то медсестра, даже при должности какой-то, заявила, что она живет прекрасно в этой стране, вырастила своих детей, и у нее все в порядке. Это просто непонятно мне. Я такого не приемлю. И я ничего не боюсь. Мне не страшно. Мне страшно только за моих детей и за наше будущее. Спасибо.
Да, друзья, мы должны помнить о том, что это не какие-то абстрактные люди отдали жизнь и свободу за то, чтобы мы могли здесь свободно собираться. Это представители нашего народа, это лучшие наши люди. Давайте еще раз свободу политическим заключенным! Свободу политическим заключенным! Свободу политическим заключенным! Свободу политическим заключенным! Свободу политическим! Подходите, свободный микрофон, возможность высказаться для каждого. Подходите. Здравствуйте, меня зовут Николай, и я был в ЖОДе, когда выпускали людей. И я хотел бы напомнить вам всем, чтобы не забывали об этих ужасных событиях. Я видел, мы везли в машине огромного сильного мужика, на которого в обычное время было бы даже страшно посмотреть, потому что он сам по себе огромный, как медведь, наш белорусский мужик. Он всю дорогу ругал, он был синий, он был весь избитый. Он говорил, что если бы знал, чем это обернется, его забрали с Пушкинской, он бы дрался до конца. Или лучше бы уехал в больницу оттуда. Простите, пожалуйста, я не могу сдержаться. Они били наших самых сильных мужиков, самых красивых женщин, которые живут у нас в стране. Пожалуйста, не забывайте об этом. Наши протесты мирные, но давайте помнить о том, чем может вернуться зверство этих людей. Простим, не забудем, не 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 простим. Нагадаем, што мы знаходзімся на плошчы Незалежнасці, дзе ў гэтыя хвіліны праходзіць чарговая акцыя пратэсту супраць вынікаў выбараў і супраць тых сілавых захадаў, якія учынілі сілавікі пасля гэтых выбараў. Они нас так боятся, что перекрыли сейчас проспект Независимости. Там огромное количество людей, которые хотят попасть на митинг, они пока еще не доехали. Но мы их обязательно дождемся. Договорились? Да! Продолжаем. Свободный микрофон. Дождик не помеха. Каждый может высказаться. Представляйся. Добрый вечер. Меня зовут Олег. Просто житель Республики Беларусь. Ребята, поймите, когда мы вместе, они никто. Когда мы поодиночке, они нас задавят. Давайте собираться до упора, до конца. И мы победим. Я уверен, мы победим. Собираться вместе. Все вместе. Здравствуйте, дорогие белорусы!
и красавицы белорусские, и самые красивые женщины. Это уже подтвердили все страны мира. Девочки, не бросайте наших мужчин, помогайте им во всем, поддерживайте. За нами сила, за нами Бог. Девочки, дорогие, помогите поддержать всех бастующих. Вы хотите, не бойтесь до конца. Бастующие, не бойтесь, не бойтесь. Ведь в увольнении другая власть откроет нам свет, просто откроет нам окна и свет пустит в наши дома. Вот это зверство, что они сделали, это просто не вкладывается в разум и в голову то, что они сделали. Вы называете их фашистами. Нет, ребята, это не фашисты. Фашисты истребляли врагов. Это истребили. Наше население унизили, оскорбили. И как они после этого собираются жить, я просто не понимаю. И для меня это шок, просто шок, что они натворили. Народ, не забывайте этого, не прощайте никогда, а заводчане, бастуйте и не бойтесь. Я хочу немножко позитивно внести. Сказать события воскресенья. Когда мы пришли, там стояли автозаки. Увидев, сколько нас пришло, они начали двигаться. Причем они Ну ось, до нашого прямого ефіру долучився Павел Свердлов, головний редактор Єврорадіо. Своє життя треба прожити так, щоб головний редактор тебе приносив дождевик, аккуратно просто. Новые батарейки, да, потому что старые батарейки просто уже разродились подчас этого стриму. Я хотел сказать вот что, сябры. Тут на площади Незалежности зараз проходит не один митинг, а реально штуки 4-5 абсолютно разных митингов. Ось там побач з помником Леніну нечто розказують у мегафон. Ось тут ми реально одійшли метрів 10. Тут этого вже не чувати. Тут кричать трибунал, трибунал, да? МТЗ, МТЗ. Там уже кричать нечто інше. Там, короче, абсолютно своє життя на этой площі. Лукашенко сьогодні загадав Комітету держбезпеки знайти організаторів гэтых масових мероприємств, да? То які можуть бути організатори мероприємства, коли в одне місце одно, тут інше, там ще нечто. Да тут ніводного організатора ніякого. Тут одного мероприємства нема, не то, що може бути некий організатор. Ну я, звісно, вельми уражений. Одна справа, ви ведаєте, нікого ні до чого не закликаю, але одна справа, це ось як я у редакції хвилину 15 тому сидів і глядів цей стрім з екрана комп'ютера, да? Ну, такой, о, круто, да, люди размовляют, нечто кажут, промовляют, класс, плакаты клеють, там все вот это, креативчик, да. Абсолютно іншая ситуація, коли тут знаходишся, просто, ну, настільки шмат енергії, настільки круто. І ось зараз у сквері Жукова і побач з МОМа, наколькі я ведаю, мусить проходити акції за Лукашенку. Хоча, скажу, зараз 19:42, акції мусили початися у 19, і може так атрымацца, на мою думку, що просто зараз уже там нікого нема. Да? Може всіх не протестовців, а людей, які удільничають у тих акціях, розогнав дождик. Підтримовців, да? Да ні, ну просто сюди люди приходять, тому що, ну, я не хочу сюди прийти. Туди, можливо, так само ніхто приходить, тому що хоче туди прийти. Але я так думаю, що більша частка, моє міркування персональне, це, що вони приходять відбити некий номер по рознарадці, по списах по неких намаляваних, да? Ну і ось півгодинки потусувалися, да? Ну і хопить. І ось я не виключаю, що ось ми зараз збираємося поїхати туди. Я думаю, що хвилинок праз 15-20 ми там будемо. Коли ми там кого-небудь заспеем, ми, безумовно, поразмовляем з гэтымі людьми. Але цалкам магчыма, што мы нікога там не заспеем, і тады гэта будзе, сябры, самы кароткі стрым
у гісторыі еўрарадыё, калі на мерапрыемстве, прысвечаным падтрымцы Лукашэнкі праз 40-50 хвілін, праз гадзіну, адзінымі, хто будзе заставацца, гэта будуць два журналісты еўрарадыё, якія прыехалі з яго стрыміць. Ну, это будзе камедыя. Вось, ну, але магчыма, што там все кіпіць зараз, я не ведаю. Давай трошки до аналітики, може, звернемося. Ну, такое. Це не аналітика, на твою думку, да? Ну, зараз до іншого питання. Ось амаль кожна раніця у редакції у нас починається з таких песимістичних прогнозів. А в тим, що ось є відчування, що протест паде, что уже не так люди выходят. Ось як твои адчуванні пасля сённяшняго дня? Ці падае пратэст, ці змяншаецца ён? Ну, калі шчыра, ты ж, Міхай, сам раніцай стрыміў, здаецца, да, з нейкай акцыі, так? Я уже не памятаю, у меня так все пераблыталася ў галаве, здаецца, было так. Да, сконца. І там, на мою думку, было не вельмі шмат людзей. Ну, натуральна, ёсць падставы для песімізму, да? Але, ну, да, калі пад вечар заканчивается працоўны дзень, беларусы дысцыплінавана адбываюць працоўны дзень, прыходзяць 6:30 на акцыю, пратэстуюць, пасля думаюць, ладно, завтра на працу, наклеиваем плакаты на Ленина и сыходзім. Раніцай прачынаешься, дождь, пахмурное небо, никого нема на улицах. Здаецца, увечары заснуў у одной краіне, прачнуўся у іншай, у той, которая была до 9 жніўня, да? Вось, ну, конечно, пессимизм охоплівае. І ў гэтым плане я з нецярплівасцю чакаю выходных. Таму што выходныя — это калі беларусам не трэба на працу, это калі яны могуць, у прынцыпе, дазволіць сабе пахадзіць увесь дзень, не парушаючы працоўны распарадак. Калі будзе ў нас у Мінску і ў іншых гарадах на выходных столькі ж людзей, колькі было на мінулых выходных, а там па самых сціплых падліках было 127, нет, самые стиплые подлики у милиции, самые стиплые у милиции 40 тысяч, да, это самые стиплые. По самых стиплых реальных больше-меньше подликах 127, далее 200, 400, ну и у Зянона Поздняка за океана вышел 1 миллион. Вот. Ну, не, это жарт, не хотел покрутить Зянона Станиславовича и тех, кто его подтрымливает. Ну вот, коли карацей буде шмат людей, коли у нас будет такой протест выходного дня у белорусов, да, тыдзень попрацавалі, у выходныя пайшлі папратэставалі, да. Я спадзяюся, што і ў доме ўрада. Дарэчы, вось гараюць жа некаторыя вокны, да. Ну вось глядзіце. Ёсць, вон там холл, это, ну вон там, на другім паверсе, да. Вон там, за помнікам Леніну, да. Не шмат, але гараць, значит... А мапаўцам, якія, верагодна, хаваюцца ў сярэдзіне, трэба па нейкім калідорах хадзіць у прыбіральню. Што ж, магчыма, да, магчыма. Вось, але, магчыма, хто-небудзь з дома ўрада гэта чуе. Я спадзяюся, што ён распавядзе ўсім астатнім. Вось, і людзі зразумеюць, што тут не 200, не 400 нейкіх людзей, якім заплацілі, а, ну, реально, некалькі тысяч, но некалькім тысячам, мне здаецца, што это так крыху выдаткова. У Еўрапейскім Саюзе, там, у Польшчы ж таксама грошы лічаць, да, плаціць усім гэтым тысячам, 120 тысячам, якія прыйшлі ў выходныя. Ну, это неяк, блин, дорага беларускі пратэст мусіць бы абыходзіцца. Вось, так што... Так, аналітыка. Хіба на гэтай пазітыўнай аналітыкі мы будзем сканчаць наш гэты стрым. І паедзем у сквер Жукава, каб паглядзець, што там адбываецца. Усім дзякую, хто сачыў за нашым стрымам. Для вас працаваў Міхай Сільін. Долучыўся недавно Павел Свердлов, наш галоўны редактор. Ну і дзякую, вядома, нашаму таемнаму аператору за працу. Всем дзякую, подписывайтесь на наши соцсетки и обовязково подписывайтесь на наш канал Еўрарадыё в YouTube, калі вы гэтага яшчэ не зрабілі. Шчыра дзякуй, пакуль, побачимся і пачуемся.